Доброго ранку! Рады вітати вас у нашому доброранку. Ви зайчинят не бачили? Касю з Лісиком? Ні. Чікаво, де вони? Кася, Лісик, ау! А, ось ви де, привітання! Ой, а що з вами? Чому ви мовчите? Може, захворіли? Ви що-небудь розумієте? Ви води у рот набрали? А, у вас гульня така? Добра справа. Яни гуляють, а нас з глядачами не запросили. Сябри, давайте і ми будемо так гуляти. Набираем повітря і молчим. Так, справа, не пойте. А, проиграла, проиграла. Ти перша заговорила. Нічого я не проиграла. Я між іншим ситуацію рятувала. Усе рівно, ти перша заговорила. І у мовчанку виграв я. Можете протягивать молчать. Мне больше часу застанется, как с моими любимыми глядачами погуторить. Не, коли гульню скончили, будем усе говорить. Правильно. Гульня у молчанку не лепший вариант для раницы. А який лепший? Треба гулять у что-нибудь рухово-прочинальное. А кто ведает такую гульню? Ха, раніца самый час, каб зробить веселую зарадку. Давайте я ей и почнем. Полтораем разом. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І скільки? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А ще можна робити зарадку і співати. Ці вірші читати. Ці просто сміхатися. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшла Кася погуляти. Сябри, адкажіть, коли ласка, на кольки ви подросли з нашої апошні зустрічі? Я на 3 міліметрики. Ось, бачите? Відомо, бачим. І у мене вушки витягнулися. А ви, сябри, відчуваєте, що подросли? Ось, цудовно. А зараз зробимо зарадку для настрою. А це як? Поглядим наш ранішній мультфільм. Про тех історій ми побачимо трошки пізніше. А ті усе поспели свої тварики помити і зубки почистити? Не усе? Тільки зараз не треба далеко відбігатися від екрану. Пообіцайте, що зробите гэта одразу після програми. А тепер будьте уважливими, тому що ми починаємо нашу розмінку для розумників. Будемо задавати питання, а ви, як мага хочей, давайте відкази. Можна гучно, можна тихо. Ми почуємо кожного. Не розумієте, як таке махчимо? Откроем хитачам наш секрет. Ну, вот не ведаю. Может, не треба. Твое меркование, Лесик, ну. Ну, я лечу, что от лепших сябров секретов быть не может. Это значит, открываем. Так. Угу. Наш доброранок крышечку чаровны. Тому мы добро чуем и бачим усих наших глядачов. Помашите нам зараз рукой. Мы бачим, что все готовы до нашей викторины. Тады слухайте первое питание. Чому лед не тоне? Тому что рыбы трымают его. Тому что он легче за воду. Тому что он добро умеет плавать. У наших глядачов-разумников есть отказ? Сдается, что тут все варианты правильные. А Лена Вуковы только один. И який он, назовите, калиласка? Лед не тоне, потому что он легче за воду. Коли знаходитесь каля раки ці озера, калиласка, будьте вельми уважливыми. По льду лепш не ходить, это небезпечно. А зараз другое питание. Давай. Коли веробей прочинается лето. Слухайте варианты. Раней за усіх птушек, позднее за усіх птушек, ті з пеўнямі. Самые назиральные глядачы першими дають правильный отказ. Оказывается, что веробьи яшчэ тыя соні. Усе птушки давно спяваюць і шчабечуць за вакном, а веробьи яшчэ сны даглядаюць. І таму правильный отказ на пытанне нашай вікторыны будзе такі. Летом веробьи прачынаюцца пазней за усіх птушак. А теперь пытание от меня.
Коли на небе з'являється веселка, якого на двор я чекать? Варіанти. Хутка буде навальниця, буде добре на двор'є, чи буде дмуть моцний вітер. І многие наші глядачі ведають отказ. Коли на небі з'явилася веселка, чекай доброго на двор'я. А я ще, усі ведають примету доброго настроя. Гэта якую? Хто глядзіць добра ранак раніцай, у таго ўвесь дзень будзе цудоўны настрой. Так, у нашай праграме ёсць усё для стварэння цудоўнага настрою. Напрыклад, мультфільм. Пакуль мы мультик глядзелі, я прыдумаў пытанне. Толькі спачатку добра падумайце над адказам. Як заўсёды пытанне з падвохам. Так, гатовы я слухаць. Ага, мы будзем вельмі уважлівымі. Сядзіць чалавек, але вы не можаце сесці на яго месца. Нават калі ён стане і пойдзе. Дзе ён сядзіць? Ху! Што ж гэта за месца можа быць? А, можа ў трамваі, ці ў аўтобусе? Дакладна не на лаўцы каля пад'езда. Ну што, здаецеся? Ага. Что за место такое? А это место ваши колени. Менавіта на их сядели у моей загадцы. Ой, ну, Лесик, хотел нас усіх заплытать. И еще пытание задавать. Треба пораиться с нашими глядачами. Ну что, просим Лесика. Глядачи готовы отказать на твое пытание, Лесик. Дякую. Тады будьте уважливыми. Мое пытание такое. Ці можа певень назваць сябе птушкай? Хм, а чаму не? Ён вельмі прыгожая птушка і цудоўны спявак. А я лічу, што не можа. А чаму, ведаеце? Не-а. Таму што певень добра спявае, а гаварыць не ўмее. Вось чаму. І ў мяне будзе для вас пытанне. Чаму маленькія пінгвіны зусім не баяцца вялікіх белых мядзведзяў? Хто ведае правільны адказ? Давайте яго хутчэй! І некаторыя нашы гледачы цудоўна разбіраюцца ў пінгвінаведанні. Яны адказваюць, таму што пінгвіны і белыя мішкі ніколі не сустракаліся. А ўсё за таго, што яны жывуць на розных полюсах зямлі. Пінгвіны на паўднёвым, белыя мішкі на паўночным. А цяпер прапаную трошкі адпачнуць ад складаных пытанняў і паглядзець мультфільм. Настрой, сябры, цудоўны. Усё, што вы чулі і бачылі ў нашым дабраранку, вы можаце расказаць сваім сябрам. А яшчэ лепш падкажыце, на якой кнопцы пульта тэлевізара знаходзіцца наш дабраранак. Ага. І запрасіце ўсіх сваіх сяброў кожную раніцу пачынаць нашай вясёлай і пазнавальнай праграмы. А зараз у нас засталося трошкі часу, каб паправіць прычоскі, праверыць свае заплечнікі і адпраўляцца ў школы і дзіцячыя садкі за новымі ведамі. Але мы развітваемся ненадоўга. Хутка мы зноў сустрэнемся зранку. У нашым дабраранку! Будзе весела!